і падказка. Скажы, Параска, калі ласка, якую ты чытала казку? Параска думае: «Ой-ой, я ж не чытала ні адной». Хтось шэпча ў класе: «Курка раба». Параска кажа: «Мурка жаба». Хтось шэпча ў класе: «Журавель і чапля». Я помню, муравей і шабля. Скажы, Параска, калі ласка, якіх ты ведаеш звяроў? Тут чхнуў яе сусед Пятро. Яму шапнулі: «Будь здоров». Параска, не дачуўшы слоў, сказала: «Ведаю кароў». Вось дык цікава, звер, карова. Скажы нам, без якога слова пражыць не можаш ані дня? Маўчыць Параска, цішыня. Глядзіць яна ва ўсе бакі, глядзіць на столь і на падлогу. Хтось прыйдзе ей на дапамогу. Знайшоўся жартаўнік такі, што гучна прашаптаў: «Падказка, падказка», — крыкнула Параска. А я не ведаю, браткі, ці гэта быль, ці гэта казка.